Былая палітзняволеная Марыя Калеснікава акурат заклікала Европу перагледзець падыход да Беларусі ўжо ў каторы раз. У інтэрв'ю аўстрыйскай газеце Der Standard яна заявіла, што ізаляцыя краіны толькі ўзмацняе яе залежнасць ад Расіі і прапанавала Еўразвязу выпрацаваць новую, больш прагматычную стратэгію дачыненняў з афіцыйным Менскам. Давайте паслухаем. Ужо амаль 6 гадоў людзей няма доступу ў Еўропу, толькі ў Расію. Калі яны не могуць паехаць у Еўропу, яны едуць у Расію. Яны вучацца ў Расіі, а не ў Еўропе. Расія праводзіць выразную і доўгатэрміновую стратэгію, асабліва ў дачыненні моладзі і студэнтаў. Еўропа павінна захоўваць цвёрдасць у дачыненні рэжыму, але пры гэтым трымаць дзверы адкрытымі для жыхароў Беларусі. Гэта датычыць візаў, адукацыі, культуры, незалежных СМІ, прафесійных абменаў і дапамогі ахвярам рэпрэсіяў. Гэта не падарунак, а інвестыцыя ў еўрапейскую будучыню Беларусі, бо Беларусь – частка Еўропы. Спадар Александр, можна было б сказаць, што палітвязні маюць маральнае права найперш выказвацца гучна ў голас пра гэтую сітуацыю вызвалення ў абмен на санкцыі і так далей. Все можна было б так сказаць, калі б усе палітвязні выступалі бы згодна з пазіцыяй Марыі Калеснікавай, аднак шэраг палітвязняў выступае наадварот за санкцыі, за іх узмацненне. У прыватнасці з Марыяй Калеснікавай завочна паспрачалася іншая былая палітзняволеная Наталля Дуліна, якая заўважыла, што ратаваць трэба увесь народ, усю краіну, а не толькі палітвязняў. І яна звярнула ўвагу на тое, што, напрыклад, яшчэ адзін былы палітвязень, шматразовы Алесь Бяляцкі, які мае велізарны досвед і на сабе перанёс непасрэдна шмат якія рэпрэсіі, ён якраз выступае за санкцыі. І вось у гэтай сітуацыі як зразумець, на чым баку ісціна, і ці можна ввогуле вызначыць, што ісціна на нейкім з гэтых двух палярных бакоў? Ведаеце, гэта надзвычай складанае пытанне, і вось пасля 20-го года дзіды ламаюцца пастаянна. І з аднаго боку гэта нармальна, на тое яны і дэмакратычныя сілы, што кожны Калеснікава флейтыстка, там вобраз такі можна ўжыць, што кожны грае сваю партыю. Ёсць прыхільнікі жорсткага, бескампраміснага падыходу, ёсць прыхільнікі болей гнуткага падыходу, і такіх 100% жалезных аргументаў няма на карысць ні аднаго, ні другога падыходу. Я разумею Марыю Калеснікаву ў тым плане, што у яе на першым плане гуманітарныя меркаванні, і яе развагі, вось яна на адкрыцці Зальцбургскага музычнага фестывалю выступала з вялікай прамовай. Гэта такая гуманістычная прамова, і з гэтым зусім цяжка спрачацца. Але разам з тым вернемся да таго, пра што мы ўжо казалі. Ідзе вайна. Беларусь, беларускі рэжым дакладней, гэта саўдзельнік агрэсіі. І таму, натуральна, у краін Еўропы, у краін НАТО, асабліва тых, што мяжуюць з Беларусю, дамінуе логіка секюрытызацыі, то бок адгарадзіцца і максімальна неяк сваю бяспеку ўзмацніць на выпадак магчымай нейкай гібриднай, а то і наўпроставай агрэсіі. Іншым разам тут бываюць перагіны, мне здаецца, што фобіі перавялічаныя бываюць. Калі там у краінах Балтыі раздаюцца галасы, а давайце ўвогуле аўтобусны рух з Беларусю спынім, бо там шпіёны панаедуць, агенты. Дык яны ў кожным разе, яны з аквалангам праплывуць праз Балтыйскае мора. Таму ёсць у гэтым плане перагіны, і, канешне, магла б быць болей гнуткая палітыка, але зноў жа даваць болей візаў. Калі Лукашенко павыганяў супрацоўнікаў, скараціў да мінімуму у амбасадах колькасць штатную, дык у іх проста няма фізічнай магчымасці выдаваць большую колькасць візаў. Так што тут з усіх бакоў трэба глядзець на праблему. І нарэшце я хацеў адказаць на гэту рэмарку Калеснікавай пра тое, што едуць вучыцца ў Расію. Я адмыслова паглядзеў нядаўняе даследаванне інстытута палітычная сфера, дык вось там наадварот. 10 гадоў таму
у 2 разы болей ехала ў Расію, там 24 тысячы навучэнцаў было ў 2013 годзе, а летась ужо болей за 20 тысяч у Еўропу, а ў Расію толькі 10 з хвосцікам. То бок перакуліліся гэтыя лічбы наадварот, удвая болей амаль што беларусаў едзе вучыцца ў Еўропу. Так што гэта тэндэнцыя перамагае, але, канешне, было б добра, каб яшчэ болей студэнцкіх віз выдавалі, каб там розныя праграмы, якія прываблівалі беларускую моладзь. Гэта, канешне, трэба. Ну і зноў жа, бачыце, тут рэжым вось аб'яўляе, напрыклад, абвяшчае еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыі. Канешне, такія дубалобныя метады яны адпуджваюць Беларусь ад Еўропы, але я думаю, што не ў Вільню, дык у нейкі іншы горад, у Варшаву паедуць, там у Гданьск і гэтак далей. Усё адно гэта тэндэнцыя, я думаю, будзе мацнець. Спадар Александр, яшчэ пытанне вось адносна таго, што казала Марыя Калеснікава ў гэтым інтэрв'ю, што ў Расіі на выпадак сыходу Лукашэнкі ад улады ёсць свой план адносна Беларусі. А ці мае быць нейкі план у Еўропы? І ці ёсць ён, як вы лічыце? Ну, па-першае, мне цікава, з Крамля Калеснікавай канкрэтна паведамляюць пра свае планы датычна Беларусі. Ну, гэта трошкі я з іроніяй кажу. Зразумела, што тут сама імперская сутнасць Расіі падказвае, што ў выпадку, калі Лукашенко так ці іначай стане няздольным выконваць свае функцыі, то Масква пастараецца скарыстацца гэтым момантам. Безумоўна, каб падгрэбці бліжэй да сябе гэту тэрыторыю, гэты стратэгічны плацдарм ці беларускі балкон, як яны яго называюць. Ну, праўда, тут многае будзе залежыць ад таго, у якім стане да таго часу будзе знаходзіцца Расія, калі гэты транзіт улады ў Беларусі пачнецца. У тое, што Лукашенко там сыдзе на ўсебеларускі народны сход, зойме там крэсла старшыні, аддасць некаму гэта стырно, я не веру. Я думаю, што толькі фізічная немагчымасць прывядзе да транзіту ўлады. Што тычыцца Еўропы, то фармальна нейкі план у іх ёсць. Я нагадаю, што ў 2021 годзе Еўракамісія абнародавала такі комплексны план рэформаў, падтрымкі рэформаў у выпадку дэмакратызацыі Беларусі. Ну, але гэта такі дакумент даволі абстрактны. На якім этапе можна сказаць, што пачалася дэмакратызацыя, на што канкрэтна гэтыя грошы будуць давацца і гэтак далей. У гэтым плане вось я нядаўна прачытаў даследавання Цэнтра новых ідэй акурат пра варыянты транзіту улады ў Беларусі. Там Рыгора Стапеня, палітолага, ягоныя калегі зрабілі гэтую працу. Яны схіляюцца да таго, і эксперты, якіх яны апытвалі, што найхутчэй, што будзе аўтарытарны транзіт, то бок або нехта з сям'і Лукашэнкі, або нехта з сілавікоў, у каго большы рэсурс, прыйдзе да ўлады пасля цяперашняга правадыра рэжыму. Але тут магчымыя варыянты, зноў жа будзе залежыць ад таго, наколькі будзе моцы ў Расіі ўмешвацца ў беларускія справы. І трэба падкрэсліць, што ў беларускай номенклатуры, я думаю, таксама ёсць здаровае ядро, тыя людзі, якім абрыдла, што на кожнай нарадзе Лукашенко ім кайданкамі пагражае, прымушае там трымаць на аркане кошты і гэтак далей. І вось да гэтых людзей з номенклатуры варта, каб быў нейкі месседж. А дакладней, вось зноў я вяртаюся да гэтага дакумента Цэнтра новых ідэй, яны прапануюць стварыць такі грунтоўны план, праграму, ўсё прапісаць па пунктах і прыняць гэта ў выглядзе рэгламенту еўразвязу, то бок, каб гэта набыло моц закона. І акрамя ўсяго іншае, яны прапануюць, каб беларускія дэмакратычныя сілы ў Брусэлі, ў іншых еўрапейскіх краінах займаліся лабіяваннем, ці яны дакладней пішуць адвакатаваннем вось такой сапраўднай праграмы для Беларусі, якая паказала пернікі і вось той частцы номенклатуры, якая, у прынцыпе, разумее, што вось гэта завязка на Расію і няспынныя рэпрэсіі – гэта шлях у тупік, і што трэба неяк выграбаць на дарогу паляпшэння дачыненняў з цывілізаваным светам.